У Алены Ковалевой трое дзяцей. І менавіта дзякуючы ім зразумела, што ёй неабходна працаваць менавіта настаўнікам. Знаходзячыся ў адпачынку з малодшым сынам, злавіла сабе на думцы, што я вельмі хачу працаваць з дзецьмі. І калі з'явілася магчымасць прыйсці працаваць у школу, то я, канешне, ёй скарысталася. І зараз, ведаеце, адчуваю сябе насамрэч самым шчаслівым чалавекам у свеце, бо тут я на месцы. Вось школа – гэта маё жыццё і мой дом. У Вінянскую сярэднюю школу Алена Ковалева прыйшла працаваць 5 гадоў таму. І ўвесь гэты час шчыра дзеліцца са школьнікамі не толькі сваімі ведамі. Калі я прыходжу на перапынках у свой клас, а дзеці ў мяне ўжо дарослыя 9 клас, да, і яны расказваюць, вось у нас там сёння на такім уроку было тое, а там было то, а я атрымала 10, Алена Михайловна, вы уяўляеце сабе, да, і вочы такія шчаслівыя, ведаць. Ну, вось гэта самае галоўнае ў маёй працы, я лічу. Алена Михайловна па-сапраўднаму ганарыцца тым, што раскрывае перад сваімі вучнямі усю прыгажосць і мілагучнасць роднай мовы. Ведаеце, калі я прыйшла працаваць, вельмі мала хто гаварыў са мной па-беларуску. Зараз я могу сказаць, што нават бацькі, адказваючы на мае паведамленні ў вайберы, пішуць мне па-беларуску. Да? Вось гэта я лічу сваім дасягненнем асабістым. Алена Михайловна займае актыўную грамадзянскую пазіцыю. І гэта цэняць яе землякі. Таму і абралі яе дэпутатам Магілёўскага раённага савета дэпутатаў. І беларускай жанчыне па сілах сумяшчаць сям'ю, працу, грамадскую дзейнасць. Прызнанне высокага, такога значнага месца жанчыны ў жыцці чалавека, у жыцці краіны, канешне, гэта вельмі прыемна, да, пачуць ад самага галоўнага мужчыны ў нашай краіне такія словы, якія ён сказаў, што жанчына – гэта той чалавек, без якога увогуле не можа існаваць жыццё, праўда? Пагэтаму, калі нас будуць падтрымліваць, а вы ведаеце самі, да, што жанчына, якую падтрымліваюць, можа звярнуць горы.